Євангелле паводле Яна. Езус сказаў сваім вучням: «Няхай не трывожыцца сэрца вашае. Верыце ў Бога і ў мяне верце. У доме айца майго шмат святліц. А калі б так не было, ці сказаў бы вам, што іду падрыхтаваць месца для вас. А калі пайду і падрыхтую вам месца, прыйду зноў і забяру вас да сябе, каб і вы былі там, дзе я. А дарогу, куды я іду, вы ведаеце». Кажа яму Тамаш: «Пане, не ведаем, куды ідзеш. Як жа можам ведаць дарогу?» Езус сказаў яму: «Я дарога і праўда і жыццё. Ніхто не прыходзіць да айца інакш, як толькі праз мяне. Калі вы ведаеце мяне, то будзеце ведаць і айца майго. І адгэтуль ужо яго ведаеце і бачылі». Філіп кажа яму: «Пане, пакажы нам айца і хопіць нам». Адказаў яму Езус: «Філіпе, столькі часу я з вамі, а ты не ведаеш мяне? Хто бачыў мяне, бачыў айца. Дык чаму ты кажаш: пакажы нам айца? Ці ты не верыш, што я ў айцу і айцец ува мне? Словы, што я кажу вам, не ад сябе кажу. Айцец, які ува мне, ён чыніць справы. Верце мне, што я ў айцу і айцец ува мне. А калі не, то верце дзеля саміх спраў. Сапраўды, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, будзе рабіць справы, якія я раблю, і большае за іх зробіць, бо я іду да айца».